Як ось па версіі савецкай гэта ўсё пачалося, што там яўрэі вырашылі прыехаць на тэрыторыю Палестыны, заняць яе, няшчасныя наіўныя палестынцы іх сустракалі хлебам з соллю, літаральна там просто кадры паказаны, як яны хлебам з соллю сустракаюць, як там гэта некаторыя беларусы ў свой час расійскіх вайскоўцаў сустракалі. І потым гэтыя яўрэі вось каварна зноўку пачалі нішчыць палестынцаў, захапліваць іхнія землі і гэтак далей. Насамрэч усё было не так, усё пачалося здаўна. Ну, па-першае, вось ніхто ж асабліва не звяртае ўвагу, чаму юдэі раптам апынуліся вось народам, раскіданым па свеце. Так шырока, як бадай ніводны іншы народ не быў раскіданы. І калі зноўку вярнуцца у старажытнасць там да нашай эры ў часы і пачатак нашай эры, мы пабачым, што гісторыя сапраўды была вельмі складанай, трагічнай у яўрэйскага народу. Там былі, ну, зноўку, гэта ўсе памятаюць, егіпецкі палон, вавілонскі палон. Было разбурэнне храму, самага сакральнага месца для юдэяў. Потым пабудавалі другі храм, і ён таксама быў разбураны ўжо рымлянамі падчас паўстання юдэяў. І вось якраз рымляне яны пачалі так шырока раскідваць яўрэяў па тэрыторыі старога свету для пачатку. Менавіта Рымская імперыя займалася перасяленнем яўрэяў у розныя свае куточкі, аддаленыя. Чаму яна гэтым займалася? Зразумела, гэтым жа займаліся там тыя ж сталіністы ў сярэдзіне 20-го стагоддзя з рознымі народамі, якія ім не падабаліся. Дзеля таго, каб адарваць ад сваіх каранёў, паслаць куды падалей, і каб гэты народ у клопатах перасялення, адаптацыі да новых земляў, там да новага асяроддзя, забыўся на тое, як бунтаваць. І вось так яны апынуліся і на тэрыторыі сучаснай Іспаніі, на тэрыторыі сучаснай Францыі, на тэрыторыі сучаснай Нямеччыны, у тым ліку ў далейшым. І такім чынам даволі шырока былі раскіданы прадстаўнікі гэтага народу. Нават да Кітаю дабраліся даволі рана. Гэта была другая палова першага тысячагоддзя нашай эры. Была даволі вялікая дыяспара ў Кітаі. Правда, цяпер яна, ад яе там не надта шмат засталося, у асноўным у горадзе Кайфын яны знаходзяцца, но даволі моцна ўжо асіміляваныя з кітайскай культурай, з кітайскай нацыі ўвогуле. Вось, ну і, канечне, увесь час была такая мара вярнуцца ўсё ж такі на тэрыторыю блізкага ўсходу. Вось тут зноўку да таго, як рымляне задушылі паўстанне, гэтая тэрыторыя звалася Юдэяй, юдэйскім царствам. Потым рымляне заменілі, каб зноўку знішчыць вось гэтую памяць пра паўстанне, яны заменілі назву на Палестына. І з таго часу гэтая назва там замацавалася, за гэтай тэрыторыяй. У першай палове 7-го стагоддзя з'явіліся арабы. І вось яны з цягам часу пачалі складаць большую частку насельніцтва гэтай тэрыторыі. Нават падчас вяртання юдэяў з іншых земляў, вось першае такое вялікае вяртанне, гэта канец 19-го стагоддзя, калі ў асноўным з Расійскай імперыі пачалі пераязджаць туда юдэі, ратуючыся ад пагрому. І вось пачала ўтварацца, ну, больш вялікая такая група юдэяў на тэрыторыі тагачаснай Палестыны. Гэта была тэрыторыя Асманскай імперыі. Дарэчы, у той час у Асманскай імперыі неблагая такая сістэмка была суіснавання розных канфесій на тэрыторыі гэтай дзяржавы. Была сістэма гэтак званых мілетаў, адміністрацыйныя адзінкі не па тэрытарыяльным прынцыпе, а па рэлігійным. І ось быў і юдэйскі мілет, які аб'ядноўваў юдэяў. І яны так, ну, былі ў чымсьці абаронены ад свавольства і ўладаў, і суседзяў, і гэтак далей. А власна кажучы, з пачатку 20-го стагоддзя, асабліва першая сусветная вайна,
яна поставила пытанне пра ўжо палітычнае афармленне прысутнасці іўдэяў на гэтай зямлі. І вось пачалося збольшага з дэкларацыі Бальфура. Дарэчы, хутка 2 лістападу можна адзначыць угодкі чарговыя, гэта падаецца, што ну, у нас 23-м годзе 106-й угодкі. Гэтай дэкларацыі міністр замежных справ Брытанскай імперыі напісаў дэкларацыю на імя банкіра Ротшыльда, дзе ён казаў, што у далейшым Брытанія згодна вырашыць станоўча пытанне пра вось афармленне. Ну, там сказано даволі абцікальна ў гэтай дэкларацыі Бальфура, но можна зразумець, што ўтварэнне юдэйскай дзяржавы на тэрыторыі Палестыны. Дарэчы, гэта было вялікім шокам для арабскіх саюзнікаў Брытанскай імперыі ў той час. Там знакаміты, можа, камусьці вядомы Лоўрэнс Аравійскі пра сваю дзейнасць на Аравійскай паўвыспе здолеў узняць паўстанне сярод арабаў супраць Асманскай імперыі. Дарэчы, так было каля 5000 паўстанцаў супраць 300000 арабаў, якія служылі ў асманскім войску. Вось такое суаднесенне было ў той час. Но Лоўрэнс Аравійскі марыў і абяцаў сваім таварышам арабам, што пасля вайны яны атрымаюць сваю дзяржаву. Яны таксама былі ў складзе Асманскай імперыі, сваёй дзяржаўнасці не мелі. Вось, і Лоўрэнс Аравійскі гэта абяцаў. Дэкларацыя Бальфура даволі моцна, скажам так, падкасіла і арабаў, і Лоўрэнса Аравійскага. І пасля вайны сапраўды вось не атрымалі арабы першапачаткова незалежнасць. І таксама юдэі не атрымалі незалежнасць, хоць сама ідэя працягвала існаваць, яе нават зафіксавала Ліга нацыяў, аналаг цяперашняй арганізацыі аб'яднаных нацыяў. І вось гэтая тэрыторыя была перададзена пад гэтак званы мандат на кіраванне Брытанскай імперыі тагачаснай. І Брытанская імперія атрымала вось гэты цяжар рэалізацыі абяцанняў Бальфура і чаканняў юдэяў павяртання на сваю гістарычную радзіму, што прыводзіла не само панаванне брытанцаў, канечне, там, а вось гэтая ідэя і спробы рэалізацыі. Гэта пачало прыводзіць да сутыкненняў паміж арабамі і юдэямі. Ну, зразумела, юдэі вельмі хацелі туды вернуцца. Арабы не надта хацелі дзяліцца сваёй зямлёй, безумоўна. Таму пачынаюць узнікаць сутычкі. Пачатак 20-х гадоў, 20-го стагоддзя былі сутычкі значныя. Потым у 29-м годзе былі цэлыя бітвы вулічныя паміж арабамі і юдэямі. У 37-м годзе значныя былі выступленні арабаў супраць ідэі ўтварэння, ну, там увогуле, там і супраць брытанскага панавання было накіравана. І ў выніку брытанцы проста вырашылі, што ну нафіг гэтыя ўсе справы, пасля другой сусветнай яны проста гэта перадалі на вырашэнне Арганізацыі аб'яднаных нацый. І ў выніку, і гэта ўсё, што вы распавядаеце, гэта ўсё адбывалася на гэтым кавалачку, вось, які мы зараз і бачым. Абсалютна верна, прычым, ну, кавалачак, там жа ўсё це распалосіцца, то юдэйскае паселішча, то арабскае паселішча. Вось, зноўку, былі падзеі ў 47-м годзе даволі такія трагічныя, калі ў адным з паселішчаў арабаў яно было атакавана радыкальнымі ізраільскімі сіламі, юдэйскімі яшчэ Ізраіль не існавала, не быў абвешчаны. А абараняць гэтых людзей, якія рабіліся ахвярамі яўрэяў, прыйшлі артадаксальныя юдэі з суседняй вёскі. І, уласна кажучы, яны спынілі тую разню, якая там ішла. Но зноўку арабы не сустракалі хлебам з соллю. Наадварот, калі гэтая ідэя па падзелу Палестыны паміж арабамі і юдэямі зрабілася, скажам так, гучнай і вядомай, арабы пачалі блякаваць сувязі паміж разнастайнымі яўрэйскімі паселішчамі, у тым ліку Іерусалім. Сувязь паміж Тель-Авівам і Іерусалімам была парушанай, і там адбываліся напады на канвоі, якія везлі харчаванне і іншыя тавары неабходныя.
Ось, так што там ад самога пачатку пачалася вось гэтая валтузня, вайна за землі. Бо сапраўды так паглядзець на гэты план размежавання, і ну, там просто катастрофа. Гэта маса арабаў вымушана была пакінуць свае дамы, свае месцы пражывання і перасяліцца ў іншыя мясціны. І калі ўзнікла дзяржава Ізраіль, вось яна была абвешчана, тут жа ліга арабскіх дзяржаў абвесціла ёй вайну. І, ну, власна кажучы, вось з гэтага і пачаўся гэты шлях гвалту, які цягнецца дагэтуль. Ён шоў спачатку, канечне, вельмі напружана, некалькі войнаў, гэта вось вайна канца 40-х, потым гэта вайна 67-го году, гэта вайна 73-го году, 50-й угодкі, якой якраз былі вось 6-го, 7-го. Это судны дзень, это знакаміта. Так, гэта вайна суднага дню, калі Ізраіль быў атакаваны, но здолеў усё ж такі выстаяць і нават, скажам, прасунуць свае, ну, скажам так, пазіцыі. Вось пасля гэтай вайны, калі Ізраіль у чарговы раз перамог кааліцыю арабскіх дзяржаў, першым Егіпет у Кэмп-Дэвідзе, знакамітая здзелка ў Кэмп-Дэвідзе, якой палохалі дзетак у Савецкім Саюзе панашох, вось яна пачала працэс нейкага мірнага ўрэгулявання на гэтых землях. Потым арганізацыя вызвалення Палістыны на чале з вялікім сябрам савецкага народу Ясірам Арафатам. Думаю, вы памятаеце яшчэ гэта персанажу з пачатку? Такі вельмі актыўны зацяты тэрарыст, а потым з пачатку 90-х ён змяніў. Нават гэта канец 80-х, падчас першай інтыфады, гэта так званы. І ён змяніў сваё стаўленне да метадаў, і ён вырашыў адмовіцца ад забойстваў. Каменьчыкі кідаць можна, так, а вось жыццё забіраць нельга. Што, уласна кажучы, прывяло да расколу паміж партыяй Арафату, Фатх і Хамасам, які вось цяпер галоўным антыгероем выступае гэтых усіх падзеяў. І потым былі дамоўленасці ў Осла 93-95 год, калі арганізацыя вызвалення Палістыны адмовілася ад тэрарыстычных метадаў. У сваю чаргу Ізраіль даў дазвол на фармаванне адміністрацыі Палістыны. І з таго часу, вось, ну, скажам так, пачаліся крокі да ўтварэння палестынскай дзяржавы. Яна была абвешчанай, але не ўсе прызналі краіны у свеце. Яна пакуль не з'яўляецца чальцом Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. То было прапасці, калі ласка, то бок Палістына, каб растлумачыць, гэта была назва тэрыторыі. Не было такой дзяржавы ніколі? Не, дзяржавы такой не было. Палістына паходзіць хутчэй за ўсё ад філістымлянаў, тых самых, з якімі зноўку габрэі старажытныя ваявалі. У Газе нават Самсон іх не памёр у палоне. Так што гэта, ну, вось тэрыторыя, на якой вельмі складаная этнічная карціна, заўжды была вельмі складаная палітычная карціна была. Там прайшло невядома колькі заваёўнікаў. Ось, і цяпер спрабуюць на гэтай тэрыторыі вось нейкую сістэматызацыю і ну, уладкаванне ўвесці. Дарэчы, характэрна, што ў канцы 30-х гадоў тыя ж брытанцы, прааналізаваўшы гэта ўсё, прыйшлі да высновы пра немагчымасць ўтварэння дзвюх дзяржаў на гэтай тэрыторыі арабскай і юдэйскай. Ось чаму яны, уласна кажучы, адмовіліся ўвогуле ад там нейкіх спробаў гэта ўсё ўладкаваць. Но, тым не менш, пасля вайны за гэта ўзяліся і, уласна кажучы, бачым, як гэта ўсё вельмі складана. З іншага боку, зноўку, раз вы ўжо запыталі ў мяне па гісторыі, от мяне не спыніць. Так, у 20-м годзе, 2020-м, пачаўся працэс, гэта так званая дамоўленасці Абрама. Гэта шэраг мірных дамоваў паміж арабскімі краінамі і Ізраілем. Ось калі Егіпет быў першым, потым пайшлі іншыя дзяржавы, Ірданія, Марокка.
Судан нават. І у выніку гэты працэс падвёў літаральна на мінулым тыдні да заключэння дамовы паміж Ізраілем і Саудаўскай Аравіяй. А Саудаўская Аравія, ну гэта, власна кажучы, не скажу, што гегемон, но вельмі істотная краіна, ну, не толькі ў арабскім свеце, не толькі на Блізкім Усходзе. І, канечне, для такіх рухаў, як Хамас, гэта было серпом па галаве, бо гэта значыла, што на Бліжні Усход, на Блізкі Усход прыходзіць мір. Хамас, ён не існуе ў міры. Гэта абсалютна групоўка вайны. Яны ставяць сваю мэту і вайну і поўнае вынішчэнне дзяржавы Ізраіля. А тут, калі ўжо ну такія тузы, як саудзіты, выступаюць, скажам так, за мір з Ізраілем, дык у Хамаса ніякіх перспектываў няма. Власна кажучы, тут можна і рызыкнуць. Можна кінуцца вось у такую авантуру, якая відавочна добром для іх не скончыцца. Ну, власна кажучы, а выбору-то няма. Бо яны існуюць толькі ў вось катэгорыях вайны і ва ўмовах вайны. Добра, так, я не ведаю, з чаго тут пачаць. У нас ёсць вось цікавы фрагментик з Пуціным, который выкладае сваю версію гісторыі гэтага канфлікту. Давайте мы, можа быць, паглядзім зараз. А пасля было б цікава пачуць вашы каментары. Так, а можа іх і не будзе, тых каментароў, таму што ўсё, як вы зараз распавялі нам, так ўсё зразумела. Ну, не ўсё зразумела, але... У Евгена сэрца стане? Не ведаю, давайте паглядзім. Ну, нічого не зразумела. Ну. Изначально, когда принималось решение о создании государства Израиль, было принято одновременно, параллельно и решение о создании второго государства. Речь шла изначально о создании двух независимых суверенных государств – Израиля и Палестины. Ну, Израиль создан, как известно, а Палестина как государство самостоятельное, суверенное так и не создано, не состоялось в силу самых разных обстоятельств. Сейчас не буду вдаваться в деталь. Более того, часть земель, которые палестинцы считали всегда частью исконно палестинскими, она занята Израилем, ну, в разное время и разными способами, но в основном, конечно, с помощью военной силы. Ну, в чем проблема на сегодняшний день? Созданы механизмы урегулирования. Но Соединенные Штаты пренебрегли за последние несколько лет этими механизмами и решили отрегулировать все самостоятельно. Ну, калі ласачка. Ну, звернем увагу, па-першае, а каго гэта самы таварыш Пуцін вызначае як галоўных вінаватых? Ну, амерыкосаў. Ніякіх папрокаў у адрас Ізраілю. Бо не дай Бог зачапіць іх, не дай Бог нажыць ворагаў у асобі юдэяў. А потым, ну, канечне, вельмі спрошчана падаецца гісторыя, бо той жа сектар Газа, ён да 67-го году быў пад егіпецкай акупацыяй. Ось, ну, ізноўку, зыходзячы з таго, што менавіта егіпцяне заснавалі горад Газа у свой час, дык можа гэта і справедліва, што Егіпет валодаў. Ну, пасля вайны 67-го году туды прыйшлі ізраільцяне. Ось, і тут зноў пытанне, а што такое ісконныя палестынскія землі? Ось, што маецца на ўвазе пад гэтым? Ну, вы ж самі казалі, гэта з Рымскай імперіі яшчэ, там, з часоў Рымскай імперіі. Дык гэта юдэйскае царства. Першапачаткова. Тое, што рымляне пераназвалі, а што гэта змяніла? Ну, так. Вось, то бок Палестына, гэта, ну, падаецца, вы ж слушна адзначылі, што гэта назва хутчэй такая геаграфічная ў першую чаргу. Хоць насельніцтва так, там, арабскае пераважна было, вось, на некаторых тэрыторыях, а цяпер застаецца пераважна арабскім, гэта вось сектар Газа і гэтак званы ўсходні бераг.
А давайте мы поглядим, давайте мы поглядим, вот у нас мапа есть эта знакомитая, которую там Эрдоган тыкал всем. Давайте разбираться. 46-й год, вот Палестина такая зеленая, а потом вот 47-й. Это, я так разумею, план вот этой объединенных наций организации. Так, а вот 67-й это война, 10-й. Ну, вот прокомментуйте, что за история такая. Ну, была ж, я кажу, была война 48-го года, коли арабские краины одразу ось новонароджены Израиль атаковали, спадзяючыся скинуть его у мора, ось гэта лёзунг, якого дагэтуль прытрымліваецца Хамас, скинуть Израиль у мора. Ну, як бачым, по мапе не атрымалася, как бы наадварот вынік апынуўся. Вось, ну і знову Ізраїль затое атрымав подстави стверджаць, що ось гэта ўсё зроблена дзеля ўнутранай бяспекі. І тут знову падзеі показують, що так, Ізраїль має рацію, що гэта бяспека ўнутраная. Ось, дарэчы, у пачатку 21-го стагоддзя Ізраїль жа дабакова правёў размежаванне з сектарам Газа. Ён вывеў усіх пасяленцаў і свае войскі з сектару Газа. Бо рыторыка Хамасу той час, ды ўвогуле тых, хто падтрымліваў палестынцаў, была ў тым, што ўсе праблемы з-за таго, што ізраільцяне пачалі выводзіць паселішчы на тэрыторыю сектару Газа. Ізраіль вывеў усе паселішчы, вывеў усіх сваіх жаўнераў адтуль. А Хамас гэта не спыніла. Пачаліся зноў напады, тэрарыстычныя атакі, маршы вось на гэтую лінію размежавання і гэтак далей. Так што там была гісторыя, нават як ізраільскія войскі вывадзілі там сваіх, не хацелі людзі пакідаць месца, так? Не, ну гэта так, канечне, можна ў інтэрнэце знайсці там падзённыя вось гэты падзённую справаздачу, як выводзіліся войскі, як выводзіліся пасяленцы. Конечно, это для них так само была трагедия, для этих поселенцев. Ну, а растлумачьте, калі ласка, левацтва гэтае, так, ну, нема Палестины, но есть территории. Добре, там, ось, римляне там обвестили этой территории палестинскими, потом все, як не будем переказывать. Але ось, ну, леваки за Палестину. Вось, ну, ну, вось яны так, с этими стягами палестинскими, вон Уотерс, Пінк Флойду на канцэрце з палестынскім сцягам таксама. Ну, гэта ўжо ўсё з Уотерсам у мяне. Ну, Уотерс так. Ён не толькі з палестынай. Ну, ён і з расійскім трыкалорам яшчэ дачакацца толькі засталося. Ну, дык вось левакі, ну яны ж не глупыя людзі. Але вось Палестына, я не разумею, чаму гэта адбываецца. Чаму нават некія артадоксы з іўдзейскай стороны таксама з палестынскімі сцягамі былі заўважаны на вуліцах у свеце. Ну вось што тут, ну, як гэта растлумачыць? Ну, гэта растлумачыць тым, што жыццё рэч складаная. І тут нельга вось зноўку як любяць заўжды казаць, белае і чорнае. Ось белага і чорнага сапраўды няма, ёсць заўжды адценні, за якія можна зачапіцца, можна знайсці нейкія там хібы ва ўсіх бакоў і сказаць, што ну вінаваты-то оба, так? Вось тут, ну, власна кажучы, карцінкі з сектару Газа, бамбардыровак, гэтых разбурэнняў, там тых, хто згубіў сваіх родзічаў падчас гэтых бамбардыровак, буйным планам іх паказваць, іхнія слёзы, гэта, канешне, уздзейнічае. Ну вось чаму Ізраіль вядзе такія бамбардыроўкі, як некаторыя кажуць, барбарскія, гэтых густанаселеных кварталаў, праз якія гінуць мірныя людзі, ні ў чым не павінныя. І гэта, канешне, дзейнічае. А чаму сапраўды Ізраіль знішчае палестынцаў? Чаму ён увозіць блакаду Палестыны? Чаму ён не падае туды воду, не падае туды электрычнасць? Чаму ён не падае туды неабходныя лёкі, прадукты харчавання і гэтак далей? Гэта ж усё парушэнне міжнародных нормаў. Ну і тут, канечне, власна кажучы, некаторыя апраўданым гэта бачаць, узяць палестынскі сцяг і пайсці махаць, і падтрымліваць Палестыну.
І тут знову можна зрозуміти, що палестинці справді терплять від діянь Хамас. Ну, з іншого боку, як тут наші так само некоторі сусіди кажуть, що ось білоруси відказані за діяльність режиму теперішнього. Ось і вони усі агресори, і суагресори, і повинні за це усе нести відказність. Так що палестинці, які у 2006 році проголосували за Хамас, власне кажучи, по апошніх даних, гэта апублікавана пасля ўжо падзеяў 7 кастрычніка і цяперашніх падзеяў. Але апытанка, я так разумею, праводзілася да пачатку гэтых падзеяў. 58% насельніцтва сектару Газа падтрымлівае Хамас. Даволі значны адсотак, хоць, канешне, не 100%. Не 82%. Основным... Так, вось, такія... европейские показальники, а не белорусские. В основном молодь подтрымливая, и зразумела знову чому. По-перше, война справа молодых, молодые завжди такі, так больше радикальные, чем люди дорослые. Я ось давно уже не разглядаю войну как метод эффективного решения проблем. Бо, ну, ось, поглядите на Близкий Усход, там война идет уже кольки десятигодия, ну, а выники, какие? Наадварот, мы далі адметы, чым былі раней. Ось. І, власна кажучы, атрымліваецца, што такое калектыўнае пакаранне уводзіцца за тое, што палестынцы падтрымліваюць Хамас. Што таксама выклікае пытанне, навошта гэтае калектыўнае пакаранне, наколькі ізраільцяне маюць на гэта права. Ось, і тут забываюцца ўжо тыя карцінкі, якія атрыманы ўжо на тэрыторыі Ізраілю, таго ж сёмага кастрычніка. Так, тут ўжо кола гэтае закруцілася, і зразумела, адным паказалі вось дзяцей з Газы, і яны ўзялі сцяг. Так, гэта закранула, а іншым паказалі. Так, іншым паказалі Ізраілю. Дзяўчынак, ну так, усё. Ну, чалавек паглядзіў, то на яго паўплывала. Вось, а ці у нас такая пытанка нават зараз, Люда, гучыш? Да, канешне, реальна ли достичь мира и согласия в отношениях между Израилем и Палестиной, мы спросили. Почти 300 человек проголосовало, но, я думаю, можем уже... Можно, конечно. Подводить. Смотрите, 8% да, обе стороны хотят мира. Только 8% уверены, что реально достичь. 26% только насилием, как в Карабахе. И по 33% ровно набрали варианты. Реально достичь разве что перемирия. И нет, этот конфликт нельзя разрешить. Ну, як вы лічыце, ці реально досягнуць міру і згоды ў адносінах паміж Ізраілем і Палестінай? Гэта канфлікт, ён реально. Ось, я ж кажу, гэта працэс нормалізацыі адносінаў паміж Ізраілем і арабскімі дзяржавамі. І он вёў да таго, што ў выніку і пытанне з Палестынай бы вырашылася. Я ўпэўнены, бо калі там адны падштурхоўваюць табе да вайны, эскалацыі, кажуць, мы падтрымаем, мы грошы табе дадзем, і ўсё гэтакае. Ось, ідзі ваюй, адбівай сваю зямлю, ось, як у Карабаху, хоць сітуацыя абсалютна іншая, абсалютна. Ось, і... А з іншого боку, коли усе глядять на тебе и кажуть, слухай, это не задолбало воевать, это все забойство, ты не бачишь, что это веде у никуды. Может, ты все ж таки попробуешь неяк так больше цвероза поглядеть на это новокольное житё и будешь неяк больше адекватно себе поволить, бо знову Хамас, он вось фактично теперь керує сектором Газа, а у яго няма ніякай праграмы на там эканамічнае развіццё. Вось, гэта ж усё завязана на хачу заўважыць, што пабачце, у Хамаса няма ніякай павет, то бок яна нічога не дэкламуе. Яны папросту ідуць убіваць. Всё. Яны ідуць знішчаць. Нічога, няма там вось першае патрабаванне, другое. А што ёсць? Цікава. Мэта знішчэнне дзяржавы Ізраіль. Ну, як то мора ўсё тая ж мэта. До того, что нема першая друга. А якую просто знішчыць? Просто знішчыць, так. Построить там потом, свою середневечку. А про потом никто ничего не каже. Ось, ну, побудовать там теократу исламскую, так. Ось, по прикладе, может, Ирану. Ось, не так, может, яны себе бачить будущее, но яны ее бачить вельми тьмяно. Знову, с экономикой сектора Газа, уличивающий, что там
асноўная праца гэта ў Ізраіля, і прычым гэта ж Ізраіль дазволіў працаваць палестынцам на сваёй тэрыторыі. Вось без гэтай працы там увогуле катастрофа, там толькі калі ім будуць прывозіць што-небудзь па моры, нейкія прадуктовыя пасылкі, каб яны выжылі, ўсё. То бок, калі арабы ўсяго свету, умоўна кажучы, нармальныя арабы скажуць гэтай групоўкі, вы што там робіце? То бок, калі арабы скажуць арабам, станавіцеся, то толькі так, мне падаецца, гэты канфлікт можна вырашыць. Але калі... Правда, застануцца іранцы, якія не арабы. Якія падтрымліваюць гэтую яшчэ больш ускладняем сітуацыю, давайце. Двігло. Ну, а яны там якім бокам? Каб яна была простая, яна б ужо вырашылася. Османская імперія гэта. Учора, падаецца, увечары, не скажу дакладна калі, адбылася размова паміж прынцам Салманам і прэзідэнтам Ірану. А спонсарам выступіў Кітай. Які выступіў да гэтага ўвесну спонсарам зноўку нармалізацыі адносінаў паміж Саудовскай Арабіяй і Іранам. Ось тут я ўсё чакаў, калі Кітай праявіцца, і ён так трымаўся ў баку ад гэтага ўсяго. Но тут ўсё ж такі праспансаваў гэты званок. І тут, вось калі Раісі, прэзідэнт Ірану, так не шкадаваў словаў у бок Ізраілю, Саудовская Арабія у асобе Салмана, яна так больш узважана падыходзіць да праблемы, і там было сказана, што мы асуджаем гвалт з усіх бакоў. Што паказвае, што можа гэтая аперацыя Хамасу і крышачку запаволіць рух вось гэтай нармалізацыі паміж Ізраілем і Саудовскай Арабіяй, але зусім не спыніць. Бо саудзіты таксама настроены на тое, каб усё ж такі быў нейкі мір у гэтым самым рэгіёне. Ну і я лічу яшчэ так апошнім словам, што важна падкрэсліць вось для гледачоў, для нас, ну, маю думку, не ведаю, ці будзеце вы згодны з ёй, але мне падаецца, што так. Ніякая гісторыя, нічога там з мінулага не можа апраўдаць тое, што мы бачылі. Якія карцінкі мы бачым зараз, не можа апраўдаць зверстваў і гвалту. Маё меркаванне такое. Ніякая гісторыя, нічога. Абсолютно згоден. Так? Ніякая там гістарычная справедлівасць, там ніякія, а вось гэта наша, бо дзяды ваявалі. Гэта ўсё не выступае апраўданнем цяперашніх нейкіх учынкаў.